Кандрат Крапіва, дыпламаваны баран. У адным сяле, няважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Такога не страчаў ніколі лбая. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца ды ў сцену бух, у іншага дык выскачыў бы і дух. А ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех, а каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом, баран ні мя, ні бэ. Аднак жа перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў, здаецца ж, галавою, і не раўнуйся ты са мною. Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка. Каб ты быў разумнейшы трошка і розумам раскінуць мог авечым, то ўбачыў бы, што ганарыцца нечым, бо заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.